Добрый дзень. Сёння 9 чэрвеня і мы пачынаем агляд найбольш важных навінаў за тыдзень у аршанскім і суседніх раёнах. Аршанскія лясы на тыдні то адкрываліся, то закрываліся для наведнікаў. Вялікая колькасць тапельцаў у нашым рэгіёне. З'явіўся новы помнік, але пашкоджаны стары каштоўны мост. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. У панядзелак стала лягчэй аматарам лясных прагулак ды збору ягадаў грыбоў. У аршанскім і дубровінскім раёнах зноў адкрылася магчымасць наведваць лясы. Ранейшае сухое надвор'е стварыла небяспеку лясных пажараў, у сувязі з чым на мінулым тыдні катэгарычную забарону на наведванне лясоў уводзілі ў аршанскім, дубровінскім і сенінскім раёнах. У астатніх суседніх раёнах былі ўведзеныя проста абмежаванні. У панядзелак надвор'е стала менш сухім і небяспека пажараў знізілася, таму пад поўнай забаронай заставаліся толькі лясы сенінскага раёну, а ў талачынскім і лёзнінскім дзейнічалі абмежаванні. Цягам тыдня сітуацыя яшчэ паляпшалася, і на некалькі дзён забароны былі знятыя па ўсіх суседніх раёнах. А напярэдадні абмежаванні вярнуліся ў горадскі раён. Поўная забарона наведвання лясоў азначае, што калі вы адправіцеся на лясную прагулку, то можаце атрымаць штраф. Частковае абмежаванне – гэта забарона разводзіць вогнішча ў лесе і заязджаць туды на транспарце. Пры канцы мінулага тыдня ў рэгіёне патанулі 2 чалавекі, прычым абодва загінулі за адзін дзень. 1 чэрвеня каля 5 раніцы ў возеры Сітна Лёзнінскага раёну вылавілі цела 75-гадовага мужчыны, а каля 16 гадзін 57-гадовы мужчына патануў у Дняпры каля вёскі Берасценава ў Аршанскім раёне. Увогуле ў гэтым сезоне колькасць тапельцаў па ўсёй вобласці надзвычай вялікая. За апошнія 10 дзён у Віцебскай вобласці патанулі ўжо 10 чалавек. І яшчэ адна навіна з суседняга Лёзнінскага раёну, на гэты раз прыемная. У вёсцы Колышкі быў усталяваны новы помнік на старых габрэйскіх могілках. Помнік выкананы ў выглядзе дрэва з абрэзанымі галінамі і ўпрыгожаны зоркай Давіда. Акрамя таго, папраўлена каля 400 надмагілляў. У пачатку 20-го стагоддзя большасць гарадскога насельніцтва Беларусі, у тым ліку воршы, лёзны, складалі менавіта габрэі. Менавіта з тых часоў у краіне да гэтыя пары шмат габрэйскіх могілак. Але за 20-е стагоддзе колькасць прадстаўнікоў гэтай нацыі зменшылася шматкроць праз Галакост і выезд з СССР. Таму многія могілкі аказаліся закінутымі. Кожныя габрэйскія пахаванні – этнаграфічная каштоўнасць нашай краіны. Бывае такое, што каштоўнасцю можа стаць нават мост. Так, мост, які злучае Гразілаўку і вуліцу Энгельса, нярэдка прыцягваў увагу падарожных блогераў. Адзін з YouTube-каналаў некалькі гадоў таму нават прылічыў яго да тройкі найцікавейшых мастоў Беларусі. Гэта падвясны пешаходны мост з драўляным пакрыццём. Не дзіўна, што дошкі на ім часта псуюцца. Апошні раз яны праламіліся прыблізна такім жа чынам у 2016 годзе. Тады гарадскія ўлады адрамантавалі мост, як толькі пра ягоны стан стала вядома. Спадзяемся, што і на гэты раз рамонт некалькіх дошак не зойме зашмат часу. Людзі актыўна карыстаюцца мостам, ён неабходны гэтым раёнам. Пра арыгінальны прысуд стала вядома на гэтым тыдні. Гаворка пра гаспадарку Рубежніца Лёзнінскага раёну. На лаве падсудных апынуўся загадчык механічнага двара гаспадаркі. Па працы на ім ляжаў рамонт і абслугоўванне сельскагаспадарчай тэхнікі. Аказалася, што ў некалькі заходаў летась загадчык зліў і танна прадаў каля 550 літраў саляркі. Але на судзе ён сведчыў, што краў салярку з гаспадаркі, каб дапамагчы самой гаспадарцы. У Рубежніцы не было сродкаў на набыццё запчастак, а тэхніку трэба было рамантаваць. Кіраўніцтва прыдумала схему, пры якой работнікі за свой кошт маглі купляць запчасткі, а потым ім аплачвалі выдаткі па чэках. Пры такой схеме гаспадарка сама сябе заганяла ў пазыкі перад работнікамі. У прыватнасці падсуднаму гаспадарка ўжо завінілася на суму каля 900 рублёў і аддаваць іх не спяшалася. Затое тэхніку трэба было рамантаваць тэрмінова. Вось і наважыўся 22-гадовы мужчына рабіць рамонт за кошт злітай саляркі. Суд палічыў альтруістычныя довады сумнівнымі, але даў мужчыну на рэдкасць мяккае пакаранне, забараніў займаць кіроўныя пасады на працягу 2 гадоў. На гэтым у нас на сёння ўсё. Больш навіны ў тэкставым варыянце вы можаце прачытаць на сайце ОРШЭУ і ў нашых сацыяльных сетках. Нагадаем, што вашыя падабайкі і каментары дапамагаюць стаць гэтаму відэа папулярным, таму заахвочваем да актыўнасці. Да новых сустрэч!